адмучыўся. Ці казаў, што перад смерцю? Прабачэння прасіў. За 48 год. А што ў вас тады адбылося? Зосечка, не забівай сабе галавы. Нічого тым 48-м не адбылося. Проста Яначка прыраўнаваў мяне і з крыўды всю мою калекцыю капялюшыкаў у сметніцу выкінуў. Ты лепей адпачынь, то з самага ранку не прысела. Ад захаду грымнула бураю, да чарноты сінела неба, жыцця ў нашых крыві ды цела не на еднай пачвары трэба. Што? Каму трэба? Не на еднай пачвары. Ну вось, цяпер розныя пачвары сніцца будуць. Я ўсіх пачвар разганю. Юрка, заўтра на працу, давай спаць. Хто там яшчэ? Прыміце, распішыцеся. Літары размытыя, нічога не прачытаеш. А хіба сэрца сына не падкажа, што тут напісана? Хутка пабачыце маму. Толькі не забудзьцеся ёй сказаць, што калі не кіне дурное, то 48-й год можам і паўтарыць. Што можаце паўтарыць? Хто гэта быў? Ніхто. Так. Давай спаць, заўтра на працу. «19 лютого 79 года ў Зэльве памірае доктар-венеролог, сталінскі вязень і дысідэнт Янка Геніюш. Яго жонка, паэтка Ларыса Геніюш, была ўпэўнена, яна наступная. Ларыса Геніюш нарадзілася ў 1910-м, памерла ў 1983 годзе. Адна з самых значных беларускіх паэтак 20 стагоддзя. Падчас Другой сусветнай выйшаў яе дэбютны паэтычны зборнік «Ад родных ніў» у 42 годзе, у якім натхняла беларусаў быць сапраўднымі рыцарамі. У 48 годзе яе мужа арыштавалі, да 56-га яны знаходзіліся ў лагерах. Вярнулася з Янкам з Эльву, дзе і жыла да самай смерці. Не прыняла савецкае грамадзянства, жыла ў пастаянным страху, што вернуцца сталінскія часы. У канцы 70-х піша ўспаміны, якія пазней будуць мець назву «Споведь», балючы аўтабіяграфічны твор, поўны непрыняцця савецкай рэчаіснасці. І вось сталі зайкі адной вялікай дружнай сям'ёй. Мама, тата, лялечка. Ім не страшны ніякі шэры воўк. Всё з вашай дзяўчынкай добра. Але памятайце, каб не было выкрыўлення стапы, яна павінна падымацца па ўзгорках, падымацца ці спускацца па лесвіцы. А так усё. Чакаю вас праз паўгода на паўторны агляд. Дзякуй. Пік. Пік. Да пабачэння. Мах і чараўнік, пан Геніюш. Вы лепшы дзіцячы доктар не толькі гарадка, але ўсёй Польшчы. Юрка Геніюш нарадзіўся ў 1935-м, памёр у 1985 годзе. Выдатны беларускі паэт, празаік, драматург, доктар. Друкавацца пачаў у сярэдзіне 60-х у тыднёвіку «Ніва». Пры жыцці выйшлі толькі 2 кнігі. Зборнік сцэнічных твораў у 76 годзе з супольна Сакратам Яновічам і «На пачатку было слова» у 81-м. Адзін з самых эрудыраваных, адукаваных літаратараў Беласточчыны. Заўсёды быў па-еўрапейску элегантны, чым нагадаваў свайго бацьку. Так, вы вельмі падобны на свайго бацьку. Смерць вашага таты – гэта вялікая трагедыя. Калі памёр мой тата, я плакаў 3 дні і 3 ночы, а вы? Нешта не бачу слёз.
Окуляры не ты надел. Я перестаў плакаць з дзяцінства. А я вось ніяк не могу разлучиться. Все плачу и плачу. Я таки. Еще не могу отмовлять у просьбах. Месяц тому вы попросили гроши, как накуплять этих цацок для ваших маленьких пациентов. Коли ласка. Ось у вас беда, я бы сказал, трагедия, и я вас, лепших и специалистов, так вот просто одразу и отпускаю. Можете хоть сегодня выправляться у Зельву, и ни там никто не зробить вас. Я вам вельмі ўдзячны, вельмі. Ай, что там удячный? Просто не могу отмовлять у просьбах. Едьте до мамы. Ой, пробачьте. Есть одна просьба, не от меня. Поглядите у мамы, что я на опошне написала. Есть меркование, а изно же не мое, что там не зусім тое, что, як бы это сказать, повинно быть. Паслухайце, я... Это все робится для того, каб з вашей мамой не здарылася якой бяды, каб яна стала на той шлях, на які трэба стаць. І зноў жа гэта не маё меркаванне. Спыніцеся же вы. Я шчыра прызнаўся. Мой грех, я не могу отмовлять у просьбах и выконываю розныя, нават самые дзівацкія просьбы. Сэрца сына падкажа, што трэба рабіць. Ваша мама будзе вами ганарыцца. Абавязкова. А вашим Юркам і праўду можна ганарыцца. Толькі галоўнае, каб ён... Галоўнае, каб што? Ну вы ж памятаеце яго ў мінулы прыезд. Ой, всё гарэлка праклятая. Бедная мама. Мяне пускалі да яе раз на 2 гады. Сувязь была кепская, тэлефаністкі вечна перапынялі. Лісты даходзілі са спазненнем, што яна магла ведаць пра маё жыццё. Знаходзіліся і тыя, што разносілі гэтыя і іншыя плёткі. Пра алкаголь няпраўда? Няпраўда. Нічога ў мінулы прыезд не было. І Юрка мой даўно ўжо не п'е. І дзякуй Богу, дзякуй Богу. А то кажуць розныя плеткары, што бачылі Юрачку у Беластоку. Яго бедненькага так і хістала. Так і хістала. Зося. А можа, то дорога слізкая была. Пясочком яе не пасыпалі. Зося. Ой, ну як же вы, а? Ну як же ви ж? Здається, зараз подміргне. Ну, убачимося за жалобним столом. А може, що з апошняга дасте почитати? Кажуть, ви нешто такое новенькое, цікавенькое пишете. Зося, дай спокой. Все. Иду. Мо ты свайго шэфа не так зразумеў? Ён жа ў цябе заўсёды нейкі дзівацтвы шоўкі. Не, я яго вельмі добра зразумеў. Ва Вроцлаве было тое ж самае. Ты мне ніколі не расказваў? Усяго не раскажаш. Юрка сапраўды нікому не расказваў пра гэты перыяд са свайго жыцця. Паводле словаў яго старэйшага сына Міхася, Ларыса паспела перад арыштам перадаць Юрку родным сёстрам, якія жылі ва Вроцлаве. Юрка не знайшоў з імі супольнай мовы. Ён уцякаў з дому, туляўся па зруйнаваным горадзе, залазіў у пустыя кватэры. Тебя зловили на крадяжи. Полова Рослав разбомблена. Кватэры пустуюць, я не краў. А что ты робил? Люблю збіраць розныя рэчы. Коллекционер? А ведаешь, что тебя чакае?
коллекционер. Але все можно выправить. Расскажи мне Что рассказать? про свою маму. Хто да яе прыходзіў, з кім сустракалася, якія паперы трымала на захаванне. Ты ж уважлівы хлопчык. Навошта вам про маму? Мне казалі, яны і тата пасля арышту загінулі. Тата і мама загінулі? А вы нешта ведаеце? Ты паможаш мне? Я, магчыма, дапамагу табе. Вспомни, што адбылося 14 сакавіка 43-го года. Я не памятаю. Ну як же так? 14 сакавіка 43 года ў Празе памірае прэзідэнт Рады БНР Васіль Захарка. Толькі якім чынам гэта было звязана з Ларысай і яе сынам? Васіль Іванович Захарка, выдатны беларускі дзеяч, які стаяў на чале ўзнікнення Беларускай Народнай Рэспублікі, які быў адным з падпісантаў акту 25 сакавіка 18 года. Ён быў міністрам фінансаў, быў намеснікам старшыні Рады БНР. Пасля смерці Карачэўскага ён заняў пасаду прэзідэнта Беларускай Народнай Рэспублікі. Эміграваў у Прагу разам з дакументацыяй за архівамі БНР і апошнія гады жыцця свайго ён пражыў пад Прагай. З Ларысай Антонаўнай яны былі знаёмы даўно. Ларыса Антонаўна з мужам жыла ў Зельве, а ён жыў пад Зельвай. Яны былі сваякамі, яны часта сустракаліся, яны сябравалі сем'ямі. У іх былі вельмі цёплыя адносіны. Васіль Іванович называў Ларысу донечка. Яна яго называла дзядзька, дзядзька Васіль. Калі яна прыехала ў Прагу да мужа, то нейкі час жыла ў Можанах з сынам Юркам у Васіля Івановича дома. Гэта таксама характарызуе іх адносіны. Суд. Выбачайце, заўсёды плачу, калі бачу нешта па-сапраўднаму прыгожае і вечнае. Нешта не бачу вашых слёз. Можа, акуляры не ты надзеў. Развучылася плакаць. А я ніяк не развучуся. Паглядзіце, як нашы дарагія зельвіцы вам дапамаглі. Нябожчыка абмылі, апранулі, пагалілі, хату прыбралі, жалобны стол накрылі. Вось, трымайце пасведчанне аб смерці. Дзякуй. Як мы паважалі вашага непростага мужа. Менавіта я дазволіў павесіць яму ў кабінеце партрэты Скарыны і Каліноўскага, а не Леніна. Я ўдзячная вам. Закрываў вочы на яго крамольныя выказванні і даў магчымасць працаваць на пенсіі. Сказала, я вельмі вам удзячная. Ну, цяпер вы ўпэўніліся, як мы вас вельмі любім. Упэўнілася. Прабачце, калі кажу пра дабрыню, слёзы самі наварочваюцца. Сёння ўвечары прыедзе ваш сын. Я хачу вас папярэдзіць. Папярэдзілі ўжо. Не, я не пра гэта. Кажуць, што ён на вас жаліцца. Кажа, многія яго жыццёвыя нягоды з-за мамы. Гаворыць, што вы нешта пішаце такое антысавецкае, і таму у яго могуць быць праблемы. Я нічога антысавецкага не пішу. Усе мае апошнія кнігі для дзяцей. Ведаю. Вершы з вашых кніг, казкі для Міхаські і добрай раніцы Алесь, зельвінскія школьнікі ведаюць на памяць. Толькі чаму ён так пра вас гаворыць? Загадка. А можа, дасце што з апошняга пачытаць? У мяне памёр муж. Дайце спакой. Все, іду. Пабачымся за жалобным столом. І не забывайце, мы вас вельмі любім.
Отак, мы вас вельмі любім і рады вітаць вас з вяртаннем на радзіму. А чаму вы такая пахмурная? Няма прыхільнікаў і каханкаў. Дык вы назовіце іх імёны, і мы запросім іх на кубачак чаю. А мо бядуеце, што не ўзялі з сабой сваю калекцыю капелюшоў? Дык тое, што ваш раўнівы муж выкінуў іх у сметніцу, мы тут ні пры чым. І тое, што ваш Юрачка ва Вроцлаве абы-дзе швэндаецца, мы таксама не вінаваты. Вы нешта ведаеце пра майго Юрачку? Магчыма. Што з ім? Дапаможце мне. Я, магчыма, дапамагу вам. Раскажыце пра вашу апошнюю сустрэчу з Васілём Захаркам. На пачатку 1943 года Васіль Захарка паміраў пад Прагай у санаторыі для цяжкахворых на Сухоты, і Ларыса Геніуш часта наведвала яго, і аднойчы толькі вярнуўшыся ад Захаркі, яна атрымала запыцканую крывёй цыдулку «Прыязджай хутчэй». О, гэта усім вядома, нічога новага. Ты лепей раскажы, што твая мама прынесла з апошняй сустрэчы. І куды схавала? Не памятаеш? Ты ж вельмі уважлівы хлопчык. Ларыса Антоновна прыехала да яго. Васіль Іванович сказаў, што надышоў яго канец, і ён хоча перадаць сваю пасаду і паперы, якія ён мае, архівы БНР, дастойнаму чалавеку. І сярод свайго асяроддзя ён нікога не бачыць больш дастойнага, чым яна, Ларыса Геніуш. Але яна жанчына, і яна не можа быць прэзідэнтам Беларускай Народнай Рэспублікі. Так ён лічыў. І таму Ларыса Антоновна прапанавала яму кандыдатуру Міколы Абрамчыка. Як сумленнага чалавека, як адданага Беларусі. Яна вельмі доўга яго ўгаворвала. Васіль Іванович пагадзіўся і напісаў тэстамент, у якім пасаду прэзідэнта Беларускай Народнай Рэспублікі ён перадае Міколу Абрамчыку, а Ларыса Геніуш становіцца генеральным сакратаром БНР. І ўсе архівы, усе паперы пераходзяць да гэтых людзей. Чаму ты яе абараняеш? Тваёй маці было не да цябе. Ёй трэба было кінуць свайго мужа, які не хацеў з ёй ад'язджаць 48-м годзе. Трэба было адправіцца з табой в эміграцыю. І гуляў бы ты, Юрачка, зараз па вуліцах Манмартра і Сіднея. Так поступила бы сапраўдная маці. А яна думала пра свае вершы прыхільнікаў каханкаў, калекцыю капелюшоў, якую выкінулі на сметнік. У яе сэрцы месца для цябе не было. Гэта няпраўда. А ведаеш, чаму яна засталася? Не таму, што баялася кінуць свайго мужа. Не. Чаму? Таму што тут яна зорка і вядомая паэтка. А там ніхто. Яна вымушана была працаваць на рыбным заводзе, як гэта робіць в Амерыцы Наталья Арсеньева, а такога Ларыса Геніуш сабе дазволіць не магла. Вы маніце. Я ніколі не маню. Ваш мілы сынок здаў вас. Ён вельмі уважлівы хлопчык. Няпраўда. Вы не верыце ў здольнасці вашага сына? Што ж вы за маці такая? Распрануць. Не саромся. Ты складзены як Аполлон. Мне такія падабаюцца. Вельмі шкада будзе кінуць такога голенькага прыгжуна у камеру да старых зэкаў. Мо перадумаеш і ўспомніш,
Дзе архівы? Ларыса Антонаўна і Мікола Абрамчык прыехалі да яго на кватэру, сабралі гэтыя архівы, і іх узяў Мікола Абрамчык, і з гэтымі паперамі ён паехаў у Парыж, у Францыю. І для Ларысы Геніюш далейшы лёс архіву невядомы быў. Але калі ў 48-м годзе яна трапіла ў лапы КДБ, адзінае, што цікавіла іх на допытах, гэта дзе гэтыя паперы, дзе архіў БНР. Яны з Міколам Абрамчыкам, як яна ўзгадвае ў споведзі, спакавалі архівы БНР і паехалі гэтыя архівы у Парыж, дзе жыў Мікола Абрамчык, і на гэтым іх сляды на дадзены момант губляюцца. Ці ведала яна? Напэўна ж ведала, хаця так яна згадвае вельмі цьмяна, дзе знаходзіліся гэтыя архівы, але, канешне, яны вельмі цікавілі КДБ. Я нічога не скажу. У цябе прыгожае цела. Цікава. Во што яно ператворацца праз 25 гадоў? Не шкада? А мо перадумаеш і раскажаш, куды падзела архівы? Маўчыш? Напаіць гарэлкай і ў карцер. А потым ізноў да мяне. Гэта, Юрачка, толькі пачатак. Так, гэта толькі пачатак. Навошта ты пакінуў мяне менавіта цяпер? Ты заўсёды, калі мне было цяжка, быў далёка. Яначка, яны ізноў узяліся за мяне. Ізноў будуць мучыць. Ізноў пачалі спойваць майго Юрку. Яму не трэба сюды прыязджаць. Не трэба. Уцякайце адсюль. Уцякайце, пакуль не позна. У лісце да Раісы Жук-Грышкевіч, вось ён, за 8 красавіка 79 года Ларыса Геніюш пісала: «Пахаванне адбылося хораша і дастойна, аж святар расчуліўся ў храме. Многа было жывых кветак, многа вянкоў, людзей на паховінах і хаўтурах. Я была летне без памяці, усё тут рабілі нашы простыя людзі. На пахаванні быў і сын з сям'ёй». Чуеш? Это суседи. Памятаешь, что полова дома не наша. Яны атруцілі Альму. А ўчора, пакуль мы былі на пахаванні, нехта корпаўся ў маіх паперах. Вчора было шмат людзей, не дзіва, што ў хаце верхал. Ты думаеш, я выдумляю? Мам, послухай мяне. Што ты хочаш сказаць? Што ўсё добра? Што мяне ўсе любяць? Але ж яны ўсе аб'ядналіся вакол твайго гора. Ведаеш, што можа па-сапраўднаму аб'яднаць беларусаў? У лагеры мае зняволеныя суайчынніцы зненавідзелі адну няшчасную дзяўчыну беларуску, якую згвалціў ахоўнік. Яна была цяжарная, і ніхто не разумеў, на што ёй дзіцё ад вырадка. Аднаго разу яны захацелі забіць яе, але я заступілася. Я зрабіла ўсё, каб гэтая дзяўчына нарадзіла і нават шчасліва выйшла замуж. За беларуса? Не. Яна выйшла за зняволенага грузіна, бо ніводнаму з беларусаў не верыла. Мама, поверь мне. Поверить. Бажыўся, што кінуў піць, а пра цябе гаворыць чорт ведама што. Мама, да мяне прыходзілі.
Что ты зараз пишешь? Успомины? Есть там что про 14 сакавіка 43 года? Табе загадалі гэта выведаць у роднай маці. Мама, ну як ты не разумееш? Яны ж хочуць пасварыць нас. Нам трэба трымацца разам, мама. Я нікому не веру. Памятаеш? У дзяцінстве ты вырабляў цудоўныя рэчы. Твой падарунак на апошні перад маім арыштам дзень нараджэння. А вось гэтую пагоню я вырабляў для бацькі, але ён не дачакаўся. Хай яна будзе ў цябе. Мам. Дзякуй, сынок. Дзякуй. Мам, где рукопись? Што ты задумаў? Памятаеш? Я ў дзяцінстве падрабляў твой подпіс і за цябе распісваўся ў дзённіку. Так. Але пры чым гэта тут? Пабачыш. Пабачыш. Вось вы наш дарагі, мілы, чароўны. Не было вас некалькі дзён, а як быццам год прайшоў. Ой, выбачайце. А што гэта за пакунак? Вы ж прасілі пагаварыць з мамай. Ой, што вы. Хто я такі, каб прыняць гэта? Хай лепш возьме вось. Прыміце, распішыцеся. Что это такое? Як, что? Мы верили, что победа придет. Всем ходом событий мы были к ней подготовлены. И все-таки, когда она наконец наступила, радость оказалась ошеломляющей. Я пытаюсь, что это такое? Я вам дивлюсь. Вы не ведаете, что это? Это ж самый финал «Малой земли» Леонида Ильича Брежнева. Не успомины моя мама писала, а пераписывала великую книгу генерального секретаря коммунистичной партии Советского Союза. Але навошта? Навошта? Ну, девашка, письменница, великая прихильница творчасці Леонида Ильича. Ей асабліва па вечарам рабіць няма чаго было. Ось, цяпер мне пора ісці да моих маленьких пациентов. Бывайте. Гэты рукапіс было вельмі цяжка вынесці. І галоўным, як кажуць, чалавекам, які адыграў гэту ролю, быў мой добры знаёмы Міхась Чарняўскі, вядомы беларускі археолог, удзельнік беларускага адраджэння, удзельнік стварэння грамады, і можна шмат пра яго расказваць. Вядомы гісторык, археолог Міхась Чарняўскі, які вельмі даўна ведаў Ларысу Антонаўну Геніюш, прасіў яе, каб яна напісала свае ўспаміны пра сваё пакутлівае жыццё. У 82-м годзе сарваўся з раскопак і прыехаў да яе ў госці. Яна амаль з парога уручыла яму рукапіс і сказала: «Міхаська, рабіце з гэтым, што хочаце». Ён адразу здагадаўся, што гэта, і хуценька выйшаў з хаты і паўз стенку дома, каб не бачыла КГБ, будынак якога быў насупраць, праз агароды, праз платы, выйшаў на дарогу, прагаласаваў і прывёз у Мінск, і адразу з парога аддаў мне рукапіс і сказаў: «Хавай яго дзе-небудзь, каб ніхто не бачыў». Я схавала яго пад белізну у шафе, і много год рукапіс там і пролежаў. Міхась яго адрэдагаваў, аддаў у маладосць
Ну, а пасля уже выйшла асобнай кніжкай споведь. Я табе не казала, што менавіта з табой адчула сябе сапраўднай жанчынай. Не, не казала. Ты сёння не такі, як заўсёды. Ну, прыемна хоць на хвіліну адчуць сябе пераможцам. І каго ты перамог? Усіх. Слухай, новый верш написал. За окнами темно-темно ветер дзьме. Белой плямой вабить картка на столе. Об шкло лямпы пьяный бьется оводень, а ловик сам лезе в руку тихо, як злодей. Мне падабаецца. І монстраў няма. Усіх перамог. Усіх. Толькі мо паправіць трэба. Не злодзей, а злодзей. Поправлю, крытык мой каханы. Ларыса і Юрка, маці і сын. Два вялікія пісьменнікі, якія не паддаліся таталітарнай сістэме і імкнуліся ўсімі сіламі захавацца творча і маральна. Ці атрымаецца гэта ў нас сёння? А наперадзе нас чакаюць сустрэчы з новымі героямі лабірынтаў беларускай культуры, у кожнага з якіх свая таямніца.